Банда Марозава найбуйнейшыя злачынцы Беларусі. Банда Марозава найбуйнейшая арганізаваная злачынная групоўка існавала з канца 90-х па 2004 год у Гомелі і Гомельскай вобласці. На рахунку бандытаў больш за 60 эпізодаў розных злачынстваў. Забойствы, замахі на забойства, згвалтаванне, вымаганне, паборы з прадпрымальнікаў, незаконнае выкарыстанне зброі. Арганізатарамі банды выступілі Сергей Морозаў і Михаил Матюшкоў, на той момант яшчэ падлеткі. Вітаем, вы слухаеце другі сезон падкаста «Галаваломка». З чаго пачалася банда, якая тэрарызавала Гомельшчыну амаль 15 гадоў? З Сергея Морозава. Морозаў нарадзіўся ў 1967 годзе ў Луганскай вобласці Украінскай ССР. У школе вучыўся дрэнна, заставаўся на другі год, канфліктаваў з настаўнікамі. Нярэдка злоўжываў алкаголем. Упершыню да адказнасці 17гадовага хлопца прыцягнулі ў 1984 годзе. Абвінавацілі ў забойстве пры перавышэнні межаў неабходнай абароны. Праз год ён выйшаў на волю, але зноў адправіўся за краты, толькі на гэты раз за крадзежы. У 1987 годзе Сергея асудзілі за прычыненне лёгкіх цялесных пашкоджанняў, а яшчэ праз некалькі гадоў за хуліганства. Менавіта ў калоніі для непаўналетніх Сергей Морозаў пазнаёміўся са сваім будучым сябрам і напарнікам Михаилом Матюшковым. За досыць кароткі час Сергей і Михаил сабралі вакол сябе крэпкіх маладых хлопцаў, а многія з іх раней ужо адбывалі пакаранне ў месцах пазбаўлення волі. Пад кантролем марозаўцаў быў заводскі сельмашаўскі мікрараён, таму што менавіта там вырасла большасць членаў банды. Сваю дзейнасць яны пачалі з рэкету. Банда распрацавала некалькі спосабаў ціску і вымагання, праз пагрозы, збіванне, знішчэнне маёмасці, крадзеж аўтамабіляў. У спіс ахвяр трапілі не толькі гандляры гарадскіх рынкаў, валютчыкі, таксісты, прастытуткі, але і прадпрымальнікі, якія мелі свой бізнес. Тыя, хто адмаўляўся плаціць, у выніку плацілі яшчэ больш. Некаторыя прадпрымальнікі нават з'язджалі з горада. Калі пацярпелыя звярталіся ў сілавыя органы, марозаўцы запалохвалі іх, і тыя забіралі заявы. Морозава за яго жорсткасць называлі адмарожаным. Ён жадаў стаць самым значным крымінальным аўтарытэтам і падпарадкаваць сабе ўвесь горад. У яго таксама былі і праціўнікі, іншыя крымінальныя аўтарытэты, якія не хацелі падпарадкоўвацца бандзе. Яны сталі першымі ахвярамі групоўкі. Звычайна члены банды прадстаўляліся супрацоўнікамі міліцыі і так выводзілі сваіх будучых ахвяр на двор. Потым везлі іх на лецішча ў Гомельскім раёне і забівалі. Усе даказаныя злачынствы марозаўцаў здзяйснялі менавіта з восені да вясны, каб пазбегнуць непажаданых сведак. Адной з першых ахвяр групоўкі стаў крымінальны аўтарытэт Яўген Пстыга. Ён выйшаў з турмы і запатрабаваў у Морозава, каб той падзяліўся сваім прыбыткам. Праз некаторы час Пстыгу знайшлі ўтопленым. Але першым даказаным забойствам групоўкі лічыцца забойства ў 1991 годзе. Яшчэ ў лістападзе 90-го года у прыяцеля Морозава Михаила Гаўрыленкі ў аўтамабільнай аварыі загінуў брат. За стырном знаходзіўся мужчына з прозвішчам Сомаў. У красавіку наступнага года Сергей Морозаў і яшчэ яго адзін паплечнік Ігор Данченка сілком пасадзілі Сомава ў машыну і вывезлі ў лес недалёка ад вёскі Чкалава Гомельскага раёна. Спачатку мужчыну раздзелі да пояса, збілі, па чарзе стрэлілі з пісталета і закапалі ў зямлю. Вядома, што на той момант Сомаў быў яшчэ жывы. Акрамя пабораў і забойстваў, Морозаў мог падысці да любой дзяўчыны, якая яму спадабалася, схапіць яе і сілком зацягнуць у машыну. У ліпені 1994 года так адбылося з Тацянай Салаўёвай. Дзяўчыну прывезлі ў прыватны дом на ўскраіне Гомеля, згвалтавалі і забілі. Рукі і галаву ей адсеклі сякерай, каб ускладніць ідэнтыфікацыю трупы і закапалі каля могілак, а тулава утапілі ў кар'еры. Праз некалькі дзён раздзелены труп знайшлі. Бацькі Тацяны так і не змаглі апазнаць парэшткі дачкі. Труп дзяўчыны пахавалі на могілках пад нумарам 900, як невядомы. Толькі паўторная экспертыза даказала, што загінулая Тацяна Салаўёва. Першапачаткова ўзнікненне дзяўчыны падазравалі яе блізкага сябра Віктара Некрасава. Мужчына быў знаёмы з Морозавым і ўзнікненне Тацяны абвінаваціў яго. Пасля гэтага ў мэтах сваёй бяспекі Некрасаў разам з братам вырашыў з'ехаць у Вільню. Праз некаторы час марозаўцы знайшлі братоў, калі тыя разам з двумя знаёмымі збіраліся вяртацца ў Гомель. Некрасавым прапанавалі начлег недалёка ад Гомеля, ля вёскі Старыя Дзятлавічы. Калі браты Некрасавы зайшлі ў дом, то марозаўцы павалілі іх на падлогу і сталі збіваць.
Братам пагражалі агнястрэльнай зброі і патрабавалі расказаць пра свае падазрэнні з нагоды забойства Салаўёвай. У выніку Некрасавых зарэзалі, а іх сяброў, якія былі разам з братамі, адвезлі на бераг Сожа. Там з мужчын знялі вопратку, да іх ног і трупаў братоў прывязалі металічныя тракі і вывезлі на лодцы на сярэдзіну ракі. Спачатку скінулі ў ваду целы братоў, а затым утапілі іх жывых сяброў. Праз некалькі дзён машыны зніклых прыяцеляў былі знойдзены ля грузавога парта каля вёскі Асаўцы. Пазней у рацэ адзін за адным усплылі і 4 трупы. Крыху пазней марозаўцы змаглі падпарадкаваць сабе іншую буйную злачынную групоўку ў Гомеля, у якую ўваходзіла некалькі дзясяткаў чалавек. Іх называлі пажарнікамі. У красавіку 1995 года Марозаў пасварыўся са сваім прыяцелем, міліцыянерам Ягоравым. Сварка дайшла да таго, што Марозаў некалькі раз стрэліў у Ягорава, і той памёр. Праз суткі непадалёк ад месца забойства знайшлі яшчэ аднаго мёртвага мужчыну, а ў яго штанах пісталет, з якога напярэдадні забілі міліцыянера. У 1995 годзе зніклі яшчэ 3 чалавекі, якія былі датычныя да крымінальнай дзейнасці. Па словах старэйшага следчага па асабліва важных справах у прокуратуры Геннадзя Трубачкіна з расследавання гэтай справы і пачалося выкрыццё марозаўскай банды. Сваякоў зніклых пераконвалі, што нічога з іх блізкімі не здарылася. Ва ўзбуджэнні крымінальнай справы доўгі час адмаўлялі. Асаблівую ўвагу следчага прыцягнула яўка з павіннай у 1998 годзе. У злачынстве прызнаўся нехта Сяргей Вінаградаў. Імя і прозвішча яго, а таксама большасці пацярпелых ад марозаўцаў, змененыя. Той Вінаградаў знаходзіўся ў СІЗА за іншае злачынства. Мужчына расказаў, што каля 3 гадоў таму разам з 2 прыяцелямі не па сваёй волі ўдзельнічаў у забойстве Ігнаценкі, Пігаса і Грэбня. Вынікі праверкі гэтай заявы не пацвердзіліся і справу прыпынілі. Вінаградаў сцвярджаў, што ў дачным доме, куды 10 гадоў таму бандыты прывезлі яго і іншых, былі падземны гараж і высокі ганак, а ў лесе каля месца пахавання стаяла драбіна. Аднак нічога падобнага следчая група не знайшла. Пошукі працягваліся каля 8 месяцаў да чэрвеня 2005 года. У лесе ў Гомельскім раёне за 10 кіламетраў ад месца першапачатковых пошукаў былі знойдзены астанкі 3 чалавек. Экспертыза паказала, што яны належалі Ігнаценку, Пігасу і Грэбню, і што ўсе гэтыя асобы былі забітыя. Ігнаценка, Пігас і Грэбень аказаліся не простымі людзьмі. Высветлілася, што Марозаў і Ігнаценка раней адбывалі разам пакаранне. Ігнаценка таксама быў крымінальным аўтарытэтам у Гомелі і хацеў кантраляваць тэрыторыю. Марозаўцы, у сваю чаргу, жадалі адстаяць свае пазіцыі. Бандыты Марозава ўзялі ў палон Сяргея Вінаградава. Пагражалі яму расправай над яго жонкай і дзіцём, таму той пагадзіўся на захоп Ігнаценкі. Гэта ён зрабіў у сваёй кватэры. Потым Ігнаценку разам з сябрамі адвезлі на лецішча. Адзін з удзельнікаў банды Валерый Гарбаты пятлёй прыдушыў Ігнаценку. Пасля гэтага Вінаградава і яго сяброў пад пісталетамі прымусілі, каб тыя металічнымі прутамі дабілі сваіх прыяцеляў. Затым забітых скінулі ў яму, а для страхоўкі прайшліся нажом. Вінаградава і яго сяброў адпусцілі. Начальнік управлення крымінальнага вышуку абласной міліцыі Міклай Лосеў адразу ж пасля заявы Вінаградава паведаміў пра гэта Марозаву. Каб замесці сляды, бандыты ліквідавалі ўсе прыкметы мясцовасці, разламалі драбіну, знеслі слупы з дарожнымі знакамі. Лосеў быў даўнім прыяцелем Мацюшковай Марозава. За тое, што ён садзейнічаў марозаўцам, тыя яму шчодра плацілі, прыкладна $1000 у месяц, а за асабліва важныя звесткі да $2000. У жніўні 2004 года пошукі былі адноўленыя. Сяргей Вінаградаў зноў пацвердзіў, што ўсё, што ён расказаў, не выдумка. Па яго словах, забойства спланавалі члены банды Сяргея Марозава. У Санкт-Петербургу адшукалі яшчэ аднаго ўдзельніка тых падзей, і ён таксама не стаў нічога адмаўляць. Але каб даказаць факт забойства, неабходна было знайсці трупы. У 1996 годзе на аўтозаправачнай станцыі ў Гомелі быў застрэлены Міхаіл Мацюшкоў. Пасля яго гібелі Марозаў стаў аднаасобным і паўнапраўным верхаводам банды. Адзінай перашкодай быў Віктар Асіпенка, памянуўшыся Кабан, лідар іншай злачыннай групоўкі. Менавіта яго Марозаў падазраваў у сувязях з людзьмі, якія арганізавалі забойства Мацюшкова. Асіпенка перашкаджаў Марозаву захапіць аднаасобную крымінальную ўладу ў горадзе. Кабан ведаў пра гэта і збіраўся з'ехаць з Гомеля, але не паспеў. Марозаўцы Гарбаты і Каверзін арендавалі кватэру насупраць дома, дзе жылі бацькі Асіпенкі. У дзень, калі Асіпенка збіраўся з'ехаць з Гомеля, ён зайшоў да бацькоў.
Яго забойцы ўжо чакалі мужчыну на выхадзе з пад'езда. Як толькі Асіпенка сеў у аўтамабіль, з праходу паміж дамамі выйшлі 2 чалавека з аўтаматамі і абстралялі машыну. Кіроўца змог з'ехаць, а Асіпенка і яго сын памерлі па дарозе. Банда Марозава ліквідавала ўсіх злачынных лідараў, сваіх канкурэнтаў. Бандыты перасталі хавацца па лецішчах, а Марозаў меў сувязі ў праваахоўных органах. Яму плацілі бізнесмены ды іншыя падпарадкаваныя бандыцкія групоўкі. Архівы ў міліцыі ўсё часцей папаўняліся крымінальнымі справамі па фактах забойстваў і знікнення людзей. Жыхары горада баяліся выходзіць з дому. У пачатку 2004 года ў МУС і адміністрацыю Лукашэнкі пачалі ананімна дасылаць лісты з просьбай спыніць бясчынствы на вуліцах. Тады была сфарміраваная зводная аператыўна-следчая група супрацоўнікаў Генеральнай прокуратуры і галоўнага ўпраўлення па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Расследаванне справы засакрэцілі. Ніхто не ведаў, што аператыўнікі з Мінску знаходзяцца ў Гомелі. Дапытвалі сведак, падымалі нераскрытыя крымінальныя справы. Па словах аднаго са следчых, дзякуючы Вінаградаву, атрымалася знайсці ў лесе трупы некаторых ахвяр банды. Праз некаторы час Марозаў даведаўся, што за ім сочаць, але паводзіў сябе спакойна. Ён вырашыў, што следчыя з Мінска нічога не знойдуць. Але паступова з'яўляліся новыя доказы. Факты назапашваліся, і гэта дапамагло знайсці след, які прывёў да бандытаў. За некалькі сутак затрымалі самых актыўных членаў банды. А сам Марозаў знік. Указанні ён раздаваў праз мабільныя тэлефоны, якія пастаянна мяняў. Штодня да яго прыязджалі сувязныя і дакладвалі аб тым, што адбываецца. Крыху пазней следчыя даведаліся пра яго месцазнаходжанне. Марозаў хаваўся ў вёсцы Карпаўка, што на мяжы Беларусі і Украіны. Яго затрымалі і адправілі ў Мінск. У Гомелі пачаліся масавыя ператрусы. Першы маштабны суд над марозаўцамі адбыўся 1 снежня 2006 года. На лаве падсудных знаходзілася больш за 40 чалавек. Суд выслухаў дзясяткі сведак. Сергея Марозава, Валерія Гарбатага і Ігора Данченка прысудзілі да смяротнага пакарання. Астатнім фігурантам справы далі ад 6 до 20 гадоў пазбаўлення волі. Начальніка крымінальнага вышуку абласной міліцыі Мікалая Лосева асудзілі на 18 гадоў. Ёсць і тыя, хто здолеў збегчы. Напрыклад, бандыт па мянушцы Дзербень, актыўны ўдзельнік групоўкі Марозава. Ён уцёк у 2004 годзе, а ў 2005 яго завочна заключылі пад варту. У міжнародны вышук яго абвесцілі ў 2006 годзе з вялікім спісам учынёных злачынстваў, ад крадзежаў да забойстваў. Праз 15 гадоў яго знайшлі ва Ўладзівастоку. Ігор Кулеўскі па мянушцы Кулёк, адзін з кілераў, якім кіраваў Дзербень, быў абвешчаны ў вышук у студзені 2005 года. У 2007 годзе да пошуку быў працягнуты Інтэрпол. Кулеўскага затрымалі 6 жніўня 2010 года ў Тульскай вобласці. Увесь час Ігор Кулеўскі жыў на лецішчы мясцовага крымінальнага аўтарытэта з падробленым пашпартам грамадзяніна Расіі. У 2010 годзе Кулеўскага судзілі ў Расіі за фальшывы пашпарт, а рашэнне аб экстрадыцыі пастаянна адкладвалі. Ён звяртаўся ў расійскую генпракуратуру, Еўрапейскі суд па правах чалавека, таму ў 2012 годзе Кулеўскага выпусцілі на волю. Інфармацыі аб тым, дзе ён знаходзіцца зараз, няма. Дзякуй, што паслухалі гэты эпізод галаваломкі. У наступным эпізодзе мы раскажам пра гучнае забойства алімпійскай спартсменкі Юліі Балыкінай у Мінску.